Гей, прывітанне! Сёння пагутарым пра вось такую мікрафонную сістэму. Яна мяне вельмі насмешыла. То есть гэта будзе відос про аб якасці кітайскай прадукцыі і сервісе. Вось такая сістэма і яшчэ адзін мікрафон, які я разабраў, бо гэта сістэма не працуе. Але гэта бывае у вельмі іменітых брэндаў таксама. Таму глядзім, што мяне здзівіла. Першае. Тут ёсць металічны, глядзіце, металічная балванка, металічны уцяжаляльнік мікрафона. То есть, насамрэч, ён важыць вельмі нешмат, але тут ёсць металічная балванка. Ну, допустим, што кітайцы падумалі, што тут ёсць батарэечка, акумулятор, і каб неяк лепей рукой трымаць, то трэба вось сюды нешта дабавіць, допустим. Але тут ёсць экран. На фотке кажется, што гэта ўсё вельмі прыгожа. То есть вось, калі мы сюды дададзім батарэечку. Вось, на фоточке глядзіш, о, добра, можна выбіраць там нешта, там паказвае нешта. О, круто. А насамрэч, гэта просто, я не ведаю як, намалёванае акенца. То есть тут нічога не мяняецца. Як тут паказаць лепей? То есть там нават нет, на экраны заўсёды ідзе шмат кантактаў. То есть каб кожны піксель можна было мяняць, вот, перадаваць інфармацыю, а гэта не, гэта просто, і яно не можаш гэта мяняць. Вось, гэта просто лямпочка зажигаецца под этим усім і аджигаецца. То есть металічная балванка і табло-лямпочка. Гэта вельмі смешна. Ну і гэта ўсё не працуе, але гэта мне за некалькі даляраў я гэта набыў, таму нешта адсюда можна дабыць. Гэта адна частка неяк кітайскай якасці. А гэта кепскі прыклад. А зараз пагутарым пра добры прыклад. І так, глядзіце, ёсць у мяне вось такі блок сілкавання. Вось. Тут можна выстаўляць усё, вольты, амперы і гэтых далей. Вось гэта мадэлька RK6006. Вось. І яна зламалася. Зламалася, таму што я падключаў нейкі вентылятар, і ён, я так разумею, у абратную старану пачаў круціцца, тады плюс і мінус мяняюцца месцамі, і наогул згарэла адна штучка там. Вось. І ёсць сайт у гэтай канторы, я знайшоў. Вось. І я ім напісаў. Ну, мала ли што. Вось. Я ім напісаў, і яны адказалі у гэты же дзень, што, прабачце, сёння, што там, нядзеля, напэўна, была, калі будзе працоўны тыдзень, то мы вам адкажам. Ну, добра. І яны адказалі праз некалькі дзён, але я ўжо знайшоў, у іх ёсць канал, і на гэтым канале я нават знайшоў відэа, што калі у вас паказвае там напружанне увахода, тут паказвае напружанне выхад, ну, наогул, гэта праблема, якая ў мяне, яна была апісана ў відэа. І што трэба замяніць, якую мікрасхему выпаяць, ну, набыць новую, і мне адказалі праз пару дзён з пасылкай на гэта відэа, якое я ўжо знайшоў, і тым, што мы вам вышлем гэтыя мікрасхемкі, якія вы спалілі. Вось. Я сказаў, што дайце мне назвы, і я сам набуду, таму што гэта мая праблема, гэта я спаліў. Яны сказалі, не, толькі за перасылку. Але ў мяне ёсць пасрэднік у Кітаі, і па Кітаю яны нават выслалі бясплатна, бескаштоўна. Вось. І вось прыйшло праз месяц, я памяняў мікрасхемку па відэаінструкцыі, і ўсё запрацавала. І мне гэта каштавала, я не ведаю, можа
20 центаў за перасылку просто з Китая сюды. Але нават калі кітайцы слалі поштай, просто гэта было даўжэй. Вось, і атрымліваецца, што такая вялікая краіна, што могуць рабіць вось гэта абы што, і сервіс, які круты. Я аднойчы пісаў Logitech, таму што ў адной мышкі кнопка двойны клік рабіла. Вось. І гэта праблема была ў многіх. Што там Anywhere, MX или нешта такое невялікая мышка. Вось, я ім пісаў у тэхпатрымку, вот, яны адказалі, што не, гэта вы там нешта не то робіце, пераўстанавіце Windows. А гэта праблема вот, у многіх. І калі б яны рабілі як кітайцы, то есть просто сказалі, да, гэта наша праблема, мы набылі кепскія гэтыя пераключателі. Вось вам інструкцыя, рабіце самі ці высылайце нам, мы ўсё зробім. Таму што кошт гэтай клікера, кнопачкі, я не ведаю, некалькі цэнтаў магчыма. Вось. І пасля таго я Logitech не пакупаю нічога. Таму што, я рублём ці далярам галасую, што Logitech мне больш не патрэбен. Ні ў якім выпадкі. А вось гэтыя кітайцы малацы, якія робяць гэтыя ўсе штукі. Всё. Вось такія дзве вселенные кітайскія. Всё. Всім да пабачэння. Пока.